Ідзе далей, туды, дзе скончыцца час і змерзне святло. Што з яго зляцела, як пялёсткі круцячыся нясецца ў патаёмнае месца. Там, сярод сцівай ды істот дрыжвы, зялёнага смяротнага студня, які засмокчвае ў сабе ўсё, што толькі зможа. Ёсць невялікая выспа. На выспе тое, на што хацелася забыцца, і яно ў снах прыходзіць. Кнігі, аб якіх зуй не мараць, малюнкі, якіх вельмі бачыць хочуць, пакуль не звар'яцеюць. І зямля, што здаецца жывой, але такога жыцця няма пад сонцам. Нябачна вачыма, хто і што гудзіць у паветры над выспай той. Але каб вы чулі гэты гул, наўрад ці засталіся такімі, як былі дагэтуль. Скрозь усё процякае духлы, дух неруш. А сярод неруш ёсць пячора, з якую паветра з іншага свету да нас даходзіць. Адбываецца гэта рэдка, але выдых заўжды такі моцны, што зносіць наймацнейшыя царства. Выдых бурыць і прастору, і час, змяняе эпохі, прыбліжае старога да канцу яго шляха. Бо як здарыцца выдых, так перадчувае, што мінуў вярсту іншы. Калі няма выдыху, на парозе той пячоры збіраецца смецце, а ў гэтым смецце і тое, што старога зляняла. А шмоткі, валоссе ды скура. А добра ўглядзецца ціскаму месцу. Ляжаць, чакаюць часу, калі змогуць на другое кола пайсці праз павеў старасветнага паветра. І вярнуцца да старога, каб